Беларусі сталі назіраць дзіўную валютную анамалію. Тое, што банкі прадаюць даляры і еўра крыху даражэй за курс Нацыянальнага банка, а купляюць танней, з'яўляецца справай звыклай і зразумелай. На гэтых розніцах фінансавыя установы зарабляюць, і ў гэтым няма нічога надзвычайнага. Аднак з сярэдзіны мая сітуацыя змянілася. Валюта ў абменніках стала заўважна даражэйшай, чым у Нацыянальным банку, і ў канцы месяца розніца толькі павялічылася. Так, сённяшні афіцыйны курс даляра склаў 2 рублі 76 копеек, але банкі не прадаюць амерыканскую валюту танней за 2 рублі і 87 копеек. Ну а некаторыя нават гатовыя набываць даляры ў насельніцтва па курсе вышэйшым за Нацыянальны банк. Розніца ўжо амаль дасягнула 5%. Гэтая тэндэнцыя можа сведчыць пра тое, што банкі не давяраюць надзвычайна нізкаму афіцыйнаму курсу, і ён не адпавядае рэальнаму кошту валюты. Але што з гэтага звычайным людзям і бізнесу? Дробныя прадпрымальнікі, якія мяняюць грошы ў абменніку, а не праз біржу, могуць крыху падзарабіць, а простыя грамадзяне могуць атрымаць выгаду, напрыклад, падчас аплаты мыта. Аўтамабілі размытніваюцца па фіксаванай стаўцы ў еўра, але ж плаціць трэба беларускімі рублямі па курсе Нацыянальнага банка. І на гэтых курсавых розніцах можна добра сэканоміць.